робіць. Нам трэба паказваць уладам усяго свету тое, што адбываецца ў Беларусі, ёсць фашысцкі рэжым. Фашысцкі рэжым, які нагадвае годы 30-е годы, калі у Нямецчыне прыйшлі да ўлады нацысты і вся Еўропа маўчала. Сам з Салігорску, таму я тут, па-першае, падтрымаць салігорскіх шахцёраў, а таксама супрацоўнікаў Беларускалі, якія таксама падтрымліваюць салігорскіх шахцёраў, а таксама падтрымаць беларускі народ, які аб'яднаўся перад, я так разумею, агульным ворагам. Мой бацька таксама быў затрыманы ў Салігорску. Таксама адседзеў 4 дні, яго потым выпусцілі, калі пачаліся гэтыя акцыі салідарнасці па ўсёй Беларусі. Мы вельмі хвалюемся за тое, што адбываецца ў нашай радзіме. Мы вельмі хвалюемся за ўсіх тых беларусаў, якія выходзяць на мітынгі, якія пратэстуюць на фабрыках і заводах. З болью і надзею мы сочым за падзеямі на нашай дарагой бацькаўшчыне. Беларусы ў Амерыцы ўсімі магчымымі шляхамі падтрымліваюць беларускі народ у яго змаганні за свабоду. Мы праводзім акцыі пратэсту, накіроўваем звароты ў дзяржаўныя структуры США і міжнародныя арганізацыі. Таксама збіраем грошы на дапамогу пратэстоўцам. Мы з вамі ўжо пабачылі, што барацьба з дыктатарскім рэжымам ёсць і будзе далей нелёгкаю. Але сёння мы адчуваем і бачым, што мы маем усе магчымасці разам дасягнуць перамогі. Мы з вами знаходзімся ў цэнтры Нью-Йорку, на Таймс-сквер. Сёння здесь шмат людзей з-за ковіда, але ж вось беларусы Нью-Йорку, а таксама Нью-Джерсі і некаторых другіх штатаў, якія тут паблізу, яны прыйшлі сёння падтрымаць наших братоў і наших сяброў з Беларусі, якім зараз даволі цяжка. І вось гэтай сваёй акцыяй мы вырашылі невялічкім флешмобам, мы вырашылі паказаць такую падтрымку, якая зараз так не патрэбна нашим братам и сестрам на Беларуси. Я не хочу, чтобы моя семья уезжала из страны. Я уехала из страны, потому что я не могу этого терпеть. Я хочу, чтобы моя страна процветала, чтобы люди были свободными. Мы хотим привлечь внимание мировой общественности, мы хотим справедливости. Я хочу приезжать домой, я хочу чувствовать себя безопасно, я не хочу видеть вокруг ОМОН, и не хочу, чтобы меня кидали в тюрьму за то, что я просто не согласна с тем, что делает власть. К сожалению, мы не в стране, но мы поддерживаем всеми силами финансово, материально и, конечно же, морально. Мы стоим с вами, наши сердца с вами. Спасибо вам большое, что вы не сдаетесь. Спасибо вам большое, что вы боретесь за свободную Беларусь и что вы боретесь за лучшую страну и что вы боретесь за лучшее будущее для нашей страны. Спасибо вам большое. Мы зробім усё, што магчыма, каб дапамагчы вам у гэтай барацьбе. Трымайцеся, жыве Беларусь! Таму мы разам з вамі, трымайцеся, жыве Беларусь!